Гэта моцна б'е па здароўі састарэлага Лукашэнкі. Нішто ён не пераносіць так цяжка, як гэта. Але гераічна робіць тое, што больш за ўсё не любіць. Дык дзеля чаго ён ахвяруе самым дарагім, што ў яго ёсць. Рад видеть вас. Вам желаю здоровья после этой трудной недели прошедшей. Я-то знаю, что это такое. Такое цяжкае, што б'е па здароўі калег-дыктатараў, гэта пералёты. Але палітычныя доўгажыхары ўсё ж паляцелі ў Казахстан дзеля важнай справы, каб паразмаўляць пра будучыню. Такая прыгажуня чакала Лукашэнку на лётнішчы ў Астане, але нават яна не здолела ўзняць яму настрой пасля пералёту. Змрочны ён ледзь цягнуў ногі, каб сустрэцца з калегамі, і на сямейным фота вы не пабачыце ягонай усмешкі. А пасля яшчэ выпрабаванне, шматгадзіннае сядзенне з працягнутаю нагою. Дык дзеля чаго гэткія пакуты, каб адказаць на найважнейшае пытанне. Товарищ, всех нас интересует вопрос, есть ли жизнь на Марсе? Найважнейшае пытанне сучаснасці, на думку Лукашэнкі, гучыць так. Что ж такое искусственный интеллект? Ён лепш за ўсіх ведае пра штучны інтэлект, бо яны аднаго пакалення, аднагодкі, можна сказаць. Понятие искусственный интеллект уже более 70 лет. То есть это не нововведение сегодняшнего дня. У адрозне ад правадыра штучны інтэлект развіваецца, ён усё больш запатрабаваны людзьмі. Стопудово убежден, что этот искусственный интеллект не на голом месте создан. Лукашенко не хоча трапіць на сметнік гісторыі, хоча быць патрэбным, таму як мог даказваў, што штучны інтэлект – гэта драбяза ў параўнанні з ягоным. Искусственный интеллект не заменит человека. Каб паказаць Лукашэнку адваротнае, яго разам з калегамі прывялі ў міжнародны цэнтр штучнага інтэлекту Алем-AI. Пакуль усе прэзідэнты уважліва слухалі, Лукашенка нудзіўся, як непрыкаяны бадзяўся за іхнымі плячыма, не хаваў сваіх пакутаў. І нават пазней, на звыклым для яго пасечанні, ён быў не ў сабе. Галава трэслася больш, чым звычайна. То бровы цёр, то вусы. Паперкі і рэчы перакладаў. Акуляры надзяваў і здымаў. Віцэ-прэм'ер Наталя Пяткевіч на каленях ля яго стаяла, правадыра супакойвала. А калі яму слова далі, на калегаў наехаў, сказаў, што слаба інтэгруецца. Надо сделать так, чтобы наши народы почувствовали, что у нас есть союз. Заклікаў дзейнічаць. Нам надо сделать в ближайшее время решительный шаг в рамках Евразийского экономического союза. Але ніхто яго слухаць не хацеў. Гаспадар імпрэза Такаеў загадаў падчас выступу Лукашэнкі гарбаткай гасцей пачаставаць. Афіцыянты замітусіліся. От такой главной страны в наших союзах от России потребуются очень серьезные шаги, а может быть и уступки определенные. Пуцін падчас усёй прамовы беларускага калегі са сваім памочнікам размаўляў. Нават Уладзімір Уладзімірович Маяковскі Лукашэнку не дапамог звярнуць на сябе ўвагу Уладзіміра Уладзіміровича Пуціна. Не сделаем, превратимся в прозаседавшихся, как Маяковский говорил, и будем заниматься обычной говорильней.